Хвала Христу! Вітаю вас, паважаныя тэлегледачы. Сёння ў праграме «Святыні Беларусі» мы наведаем невялікае мястэчка Жупраны, Ашмянскі раён Гродзенскай вобласці. Раскажам пра касцёл пад тытулам святых апосталаў Пятра і Паўла, які быў збудаваны ў сярэдзіне 16 стагоддзя. Пабудавалі гэты храм на ўзвышшы, ён і цяпер бачны з ажыўленай трасы Мінск-Вільнюс. На пачатку вёска Жупраны мела назву Зубраны ад суседняй старажытнай Зубранскай пушчы, багатай на зуброў. Пазней пад уплывам фанетычных зменаў тапонім ператварыўся ў Жупраны. Паводле іншай версіі назва мястэчка мае балцкае паходжанне і сувязь з літоўскім словам «зубріс», якое абазначае архаічную саху. Упершыню Жупраны ўзгадваюцца ў 15 стагоддзі як цэнтр воласці, уладання вялікіх князёў. У 1407 годзе вялікі князь Вітаўт перадаў паселішча ваяводу віленскаму Войцаху Маневіду. Праз шлюб з Соф'яй Маневід Жупраны перайшлі да радзівілаў, якія валодалі імі да пачатку 19 стагоддзя. Апошнім з 9 ўладальнікаў гэтага роду быў Караль Станіслаў Радзівіл, паніка ханку. Галоўная славутасць Жупранаў – касцёл святых Пятра і Паўла. Гісторыя жупранскай парафіі святых апосталаў Пятра і Паўла датуецца 1550 года. Менавіта тады ёсць першы запісаны дакумент, у якім мы ведаем, што ў Жупранах стаіць драўляны касцёл апосталаў Пятра і Паўла, які быў фундаваны праз памешчыка Генрыха Дукшу. Пазней уладальнікамі Жупранаў сталі радзівілы. Гэта быў той час, калі Мікалай Радзівіл Чорны перайшоў з усім сваім родам на рэфармацыю. Гэта было звязана таксама з тым, што ўсе валоданні радзівілаў, дзе стаялі каталіцкія святыні, масава ператвараліся ў кальвінскія зборы. Не абмінуў гэты лёс і жупранскі касцёл святых апосталаў Пятра і Паўла. Яго перадалі ў кальвінскае ведамства, і католікі засталіся на доўгія гады без храма. Доўгія гады вернікі шукалі магчымасць пабудаваць новую святыню. У кальвінізм яны не хацелі пераходзіць, таму кальвінісцкі сабор стаяў пусты. Але радзівілы трымаліся настойліва, што тут павінен стаяць пратэстанцкі храм. Пазней, дзякуючы віленскаму каноніку ксяндзу Паўлу Клячкоўскаму і тым намаганням, якія рабілі вернікі, была пабудавана новая святыня. Новы драўляны касцёл пад тытулам тых жа апосталаў Пятра і Паўла. А кальвінісцкі сабор у хуткім часе спусцеў, бо ў яго ніхто не прыходзіў. Ён стаяў развалены да 1760 года, а вернікі цешыліся новым храмам. На жаль, нядоўга. Бо ўжо падчас руска-польскай вайны гэты храм быў спалены. Польскія войскі намагаліся дзесьці даць адпор маскоўскім. Маскоўскі, калі ўваходзілі на гэтыя тэрыторыі, першае, што рабілі, абрабоўвалі каталіцкія святыні, і калі яны былі драўляны, то цалкам нішчылі. Храм у Жупранах быў цалкам спалены. Жупранскія парафіяне з'яўляюцца прыкладам нязломнай надзеі. Нягледзячы на тое, што іхныя касцёлы то завіралі, то палілі, яны нястомна ўзводзілі новыя храмы. Так, у 1692 годзе, дзякуючы намаганням уже радзівілам, якія калісьці канфіскавалі стары касцёл, быў пабудаваны новы драўляны храм і асвечаны ў гонар святых апосталаў. Пазней гэты храм таксама быў знішчаны. І толькі калі ўладальнікамі гэтага мястэчка сталі графы Гутанчапскія, Адам Гутанчапскі дае фундуш, каб пабудаваць ужо каменны храм, які ніхто ўжо не знішчыць. Будаўніцтва пачынаецца ў 1854 годзе і зацягваецца амаль на 20 гадоў. Доўжылася вельмі доўга, таму што падчас будаўніцтва было паднятае вастанне супраць расійскай улады.
і жупранскія жыхары бралі ў гэтым восстанні актыўны удзел разам з іхным знакамітым жыхаром Францішкам Богушевічам. За гэта каталіцкі храм у пэўным сэнсе замер у сваім будаўніцтве. Канчатковае будаўніцтва скончылася ў 1875 годзе. Менавіта тады было асвячэнне гэтага храма пад тытулам святых апосталаў Пятра і Паўла. І гэтая святыня засталася да нашых дзён без зменаў. Касцёл уяўляе сабой трохнефавы аднавежавы прамавугольны ў плане будынак з рымскай, таксама прамавугольнай апсідай і дзвюмя сакрыстыямі пры ёй. Перакрыты адзіным двускільным дахам. Сцяна галоўнага фасада завершана атыкам з пінаклямі. Галоўны ўваход пазначаны трох'яруснай чацверыковай вежай-званіцай. Апошні васьмігранны ярус, якой крыху непрапарцыянальны, што гаворыць пра недасканалае завяршэнне будаўніцтва. У інтэр'еры над уваходам змешчаны хоры з арганам. Пярлінай жупранскага касцёла таксама з'яўляецца арган, які ўпрыгожвае хоры святыні. Гэты арган працы арганнага майстра Леапольда Бланкера. Менавіта ён заснаваў сваю фабрыку па вырабе арганаў у Варшаве ў 19 стагоддзі. Ягоная фабрыка выдала каля 150 арганаў. На жаль, да сённяшняга дня у свеце засталося толькі 3. Адзін з іх знаходзіцца ў Літве і 2 ў Беларусі. Адзін арган знаходзіцца ў вельмі аплакваючым стане ў вёсцы Германішкі. Другі у добрым стане знаходзіцца тут, у жупранскім касцёле, і радуе ўсіх вернікаў падчас набажэнстваў, якія цэлебруюцца ў гэтым храме. Інтэр'ер петрапаўлаўскага касцёла падзелены на 3 навы 5 парамі васьмігранных магутных калон. На сярэдняй справа знаходзіцца драўляны гранёны амбон. Будынак перакрыты ў цэнтральнай наве цыліндрычнымі скляпеннямі на падпружных арках з кесонамі, а ў бакавых крыжовымі таксама на арках з кесонамі. Падлога выкладзена з паліхромных керамічных плітак. Сэрцам жупранскага касцёла з'яўляецца галоўны алтар, які пабудаваны ў стылі барокка. У гэтым алтары мы бачым віднеецца вітражная кампазіцыя ўверсе, якая дае нам да разважання самую вялікую таямніцу – таямніцу смерці ахвяры Езуса Хрыста на Галгофе. Пад крыжом віднеецца Божая Маці і святы Ян Евангеліст. Пазней паміж калоннаў сустракаюць нас 2 постаці святых. Святы Казімір у каралеўскім убранні, асаблівы апякун гэтай тэрыторыі, таму што ён памёр у Гродзенскім замку. І таксама святы Ян Непамуцкі, які з'яўляецца мучанікам святой споведзі. У Праге ён быў споведніком каралевы. І кароль, падазрываючы каралеву ў тым, што яна дзесьці мае нейкія здрады, пытаў святога Яна, хочучы, каб ён выдаў тайну споведзі. Святы Ян гэтага не зрабіў. За гэта паплаціўся жыццём. Быў скінуты з моста, які з'яўляецца мастом каралёў чэшскіх. І сёння пасярэдзіне гэтага моста стаіць фігура святога Яна, які, трымаючы высока крыж, паказвае на тую ахвяру, якую ён заплаціў дзеля тайнай споведзі. Галоўным цэнтрам гэтага алтара з'яўляецца фігура Божай Маці Балеснай. Яна тут у асаблівым шанаванні. Мы бачым Маці Божую Балесную з журботным тварам. Гэта Маці Божая, якая ўзяла з-пад крыжа. Гэта Марыя, якая толькі што бачыла смерць свайго сына. Мы бачым на іконе таксама сэрца Марыі, безаганнае сэрца, у якое скіраваны 7 мячоў балесці. Як сімвал тых пакут, якія Багародзіца выцерпела за сваё жыццё.
Жупранская Маці Божая Балесная з'яўляецца своеасаблівай апякункай. Абраз цудатворны. Пра гэта сведчаць воты, якія вернікі вешаюць непасрэдна на абразы. Калі вернікі просяць заступніцтва Божай Маці ці і святога і атрымоўваюць гэтыя ласкі, яны вырабляюць воты. На іх звычайна пішуць, што дзякуюць Богу. Мы бачым, што на жупранскай іконе гэтых знакаў падзякі вельмі шмат. Гэта сведчыць пра цудоўнасць гэтага святога абраза. З усёй акругі збіраюцца раз на год у свята Маці Божай Балеснай людзі, каб папрасіць ласкі ў нябеснай патронкі. Касцёл, які ніколі не спыняў сваёй дзейнасці, залічаны да помнікаў архітэктуры. За касцёлам захаваўся будынак былой плябаніі. Сёння тут катэхетычны цэнтр. А ксёндз жыве ў звычайнай хаце ў мястэчку. З 1981 года парафію абслугоўваюць айцы-салезіяне. Жупранскі касцёл – тое сакральнае месца, дзе чалавек спатыкаецца з Богам на працягу ўсяго свайго жыцця. Касцёл моцна зросся з тутэйшай зямлёй, ён неад'емная частка жупран. Жупраны вельмі цяжка ўявіць без гэтага святога гмаху. Айцы-салезіяне таксама сталі ўжо неад'емнай часткай гэтага касцёла і парафіі. Жупранскі касцёл знаходзіцца пад духоўнай апекай манахаў з ордэна салезіянаў. Гэтую апеку тут распачалі салезіяне, дзякуючы дзейнасці ксяндза Юзафа Занеўскага, які тут першы прыйшоў і пачаў сваю пастарскую дзейнасць. Ад гэтага моманту салезіяне жупраны не пакідаюць. Моя дачка ўжо, калі ішла да першай камуніі, быў ужо ксёндз Юзаф Занеўскі. Гэта было так прыгожа, гэта было так свабодна. Людзі не баяліся, гэта было сапраўднае свята. Гэта быў год 1989. Наогул, наша парафія вельмі дружная. Много зроблена намаганнямі нашых парафіян, канешне, і настаяцелей касцёла пад іх кіраўніцтвам. Салезіяне з'яўляюцца духоўным ордэнам, заснаваным у 19 стагоддзі дзякуючы святому Яну Боску, італьянскаму святому, які заўважыў вялікую патрэбу працы з моладдзю, асабліва той апушчанай, якая не мела ані працы, ані адукацыі, альбо была проста сіратамі і не мела куды ісці. Менавіта святы Ян Боско засноўвае араторыі. Месца, дзе хлопцы бяздомныя маглі мець па-сапраўднаму дом, куды прыйсці, дзе ведалі, што іх накормяць, дзе атрымоўвалі адукацыю і таксама, дзе маглі добра бавіць час разам. Гэтая справа святога Яна Боско так разрасталася ў італьянскім Турыне, ў горадзе, дзе гэта дзейнасць квітнела, што ў хуткім часе святому Яну Боско спатрэбіліся супрацоўнікі. Тых, якіх ён калісьці браў як выхаванцаў, пазней паставіў як выхавацеляў. Ягоныя хлопцы, калі падраслі, сталіся пазней ягонымі духоўнымі сынамі і разам з ім заснавалі новы манаскі ордэн – ордэн у гонар святога Францішка Сальскага. Менавіта ад яго прозвішча і бярэцца назва салезіяне. Сёння салезіяне шырока працуюць з моладдзю, адкрываюць араторыі, школы, робяць розныя мерапрыемствы, звязаныя з выхаваннем і адукацыяй маладога чалавека. Салезіяне таксама працуюць у Беларусі ўжо цэлых 100 гадоў. І адно з тых месцаў іх працы з'яўляюцца жупраны. Асаблівасцю жупранскага касцёла з'яўляецца прысутнасць тут фігуркі Божага дзіцяці пражскага. Традыцыі ушаноўваць у касцёле фігуркі Езуса дзіцяткі пачынаюцца з 16 стагоддзя, дзякуючы Тэрэзе Авільскай, святой з Іспаніі. Калісьці гэта дзіцятка ў канцы 16 стагоддзя было прывезена ў Прагу. Там яно ушаноўваецца па сённяшні дзень у базіліцы Маці Божай Пераможнай, якая пад апекай ордэна кармелітаў босых. Культ дзіцяткі Езуса распаўсюдзіўся па ўсім свеце.
Копіі дзесяткі пражскага з'яўляецца ў шматлікіх святынях. Адна з іх ёсць і ў Жупранах. Асаблівым упрыгожваннем жупранскага касцёла з'яўляецца гэтая драўляная амбона. Амбона перакладаецца як у пэўным сэнсе ўзвышэнне. Узвышэнне, на якім у касцеле традыцыйна прапаведуецца Божае Слова. Калісьці ў старых касцёлах мы бачым гэтыя амбоны падвешаныя на калоннах альбо сценах. Гэта рабілася дзеля таго, каб Божае Слова і прапаведванне святара дайшло да вернікаў, бо гэта часы, калі не было агучвання мікрафонаў. Таму святар казаў з вышыні, каб вернікі, якія глядзелі знізу ўверх, маглі пачуць Божае Слова. Касцёл вельмі прыгожы, тэрыторыя вакол яго дагледжаная. Тут праводзяцца службы, у храм прыходзяць шматлікія турысты. У Жупранах часта бываюць вандроўнікі, каб паглядзець на ўсё гэта хараство. Акрамя касцёла на тэрыторыі знаходзіцца помнік беларускаму паэту Францішку Багушевічу. Ён пахаваны на могілках пры касцёле святых Пятра і Паўла. Жупраны – гэта месца, якое звязана з жыццём і творчасцю і смерцю паэта Францішка Багушевіча. Францішак быў паэтам, які хацеў уводзіць беларускую мову ў жыццё звычайных людзей. Таксама змагаўся за правы звычайных сялян і быў змагаром за свабоду. Быў шчырым католікам і кожную нядзелю прыходзіў у жупранскі касцёл, дзе прымаў удзел у набажэнстве і еўхарыстыі. У 1900 годзе, калі Францішака не стала, тут, у жупранскім касцёле, адбылася пахавальная цырымонія, пасля якой патук званоў цела паэта было вынесена на прыкасцельныя могілкі, дзе ён і спачывае. У касцёле сябры і родныя пакінулі памятную дошку, на якой мы бачым Францішака Багушевіча. Шануюць вернікі парафіі святога Антонія Падуанскага. Цудадзейны абраз святога упрыгожвае касцёл. Менавіта ў яго гонар тут штогод ладзіцца адмысловы фэст. Святы Антоні на ім намаляваны ў містычны момант яго наведвання Ісуса Хрыста. На ўваходзе ў святыню вернікаў сустракае вялікая ікона Маці Божай Ружанцовай. Абраз уражвае не толькі памерам, але і прыгажосцю малявання. Ён добра захаваўся, без рэстаўрацый. Тут Божая Маці намаляваная, якая трымае Пана Езуса. Унізе перад Багародзіцай кленчаць два святыя, два вялікія марыйныя святыя ў гісторыі касцёла. Першым з'яўляецца Сымон Сток. І менавіта ён працягвае руку да Божай Маці, якая дае яму вопратку карычневага колера. Гэта так называемы шкапляр. Божая Маці дала яму гэтую сімвалічную вопратку, кажучы, што гэта вопратка Марыі. Кожны, хто будзе насіць сімвалічны шкапляр, не памрэ без маёй апекі. Другі святы – гэта святы Дамінік де Гузман. Менавіта ён атрымоўвае ад Езуса ружанец. Ружанец – гэта чоткі, на якіх моляцца католікі. Менавіта ў пэўнай візіі святы Дамінік атрымаў ад Божай Маці гэты спосаб малітвы. У версе анёлы кідаюць ружы, ад якіх бярэ сваё названне ружанец. Бо ружа ў каталіцтве з'яўляецца сімвалам ласкі. Таму веруючыя, якія перабіраюць пацеркі ружанца, атрымоўваюць і выпрошваюць ад Багародзіцы ласку. Унізе перад святым Дамінікам ёсць факел, запаленая паходня. Гэта звязана з назвай ягонага імя, а таксама ордэна прапаведнікаў, які ён заснаваў. Справа ў тым, што ягоная маці не магла мець дзяцей. Пазней яна ўбачыла сон, што з яе улоння выходзіць сабака, у пашчы якога запалены факел. Яна распавяла гэта свайму пробушчу, а той сказаў: «Ты народзіш сына, які будзе верны Богу, як сабака, які занясе свет Евангелля ўсяму свету». Калі нарадзіўся сын, назвала яго менавіта так – Домінікане, Божы пёс.
Пазней Божы пёс Дамінік заснаваў ордэн прапаведнікаў, які прапаведаваў і прапаведуе святое Евангелие да сённяшняга дня. Жупраны – гэта асаблівае месца, акропленае крывёй мучанікаў. Адзін з іх – святар пробашч жупранскай парафіі ксёндз Рычард Кнобальсдорф. Менавіта тут, калі прыйшлі бальшавікі, у 1920 годзе святара забралі. У 1924 годзе польскі ўрад зрабіў эксгумацыю на месцы забойства гэтага святара. Яго цела было прывезена сюды, у Жупраны, каб пахаваць яго тут, дзе ён быў захоплены бальшавікамі. Пахаванне было па-сапраўднаму маштабным, бо гэты святар быў стрыечным братам маршалка польскага Юзефа Пілсудскага. Пілсудскі таксама прыехаў у Жупраны і прыняў удзел у жалобных урачыстасцях. Тут быў таксама пастаўлены на магіле, дзе спачываюць парэшткі мучаніка, адмысловы помнік. Ён быў зроблены спецыяльна з чырвонага граніту, як сімвал крылі, пролітай менавіта за веру. Тут мы бачым сімвал святарства, якім жыў гэты святар. І Христус, які моліцца ў Гецсіманіі, як сімвал той адзіноты і пакінутасці, якую павінны быў вытрымаць таксама гэты святар. Таксама назва гэтага помніка абвяшчала ўсім, якія прыходзілі сюды маліцца. Ксёндз Рычард Кнобальсдорф, пробашч у Жупранах, замучаны зверска праз бальшавікоў. Калі сюды прыйшла на гэтыя землі зноў савецкая ўлада, гэты надпіс выцерлі, каб выцерці праўду з памяці людзей. Жупранскі касцёл – найдаражэйшая святыня для многіх людзей з наваколля. Гэта незвычайнае, стольнае месца для насельнікаў блізкіх і далёкіх вёсак, застенкаў, хутароў, не кажучы ўжо пра саміх жупранцаў. Сюды спяшаюцца людзі, каб кожную нядзелю папрасіць Бога пра шчасце, мір на зямлі, узяць удзел у супольнай малітве, якая нашмат мацнейшая за ўсе іншыя, бо да людзей, старых і малых, прыходзіць Христос, які сам казаў, што будзе там, дзе хоць двое збяруцца ў імя ягонае. Я нарадзілася ў Жупранах. Тут нарадзіліся мае бабуля, моя мама, якія прывівалі нам заўсёды веру ў Бога. І я гэта рабіла таксама і са сваёй дачкой, са сваімі ўнукамі. І пагэтаму я думаю, што касцёл будзе жыць заўсёды, і мы будзем заўсёды жыць з верою ў Бога і прыходзіць заўсёды ў наш любімы касцёл. Жупраны – гэта маленькі Рым для мясцовых жыхароў. Сюды, як у невялікую пілігрымку, кожную нядзелю з'язджаюцца і прыходзяць вернікі. Усе імкнуцца адчыніць дзверы старой, але мілай сэрцу і дарагой святыні. Шмат хто пачынаў свой жыццёвы шлях адсюль, прыняўшы хрост, і шмат хто заканчваў яго тут, ідучы ў апошні шлях да вечнага прыстанку. Касцёл святых апосталаў Пятра і Паўла дакладна застыў у часе. У ім захавана гісторыя. Яна дайшла да нашых дзён. І гэта выдатна, бо мы можам перадаць яе сваім нашчадкам. Цікавасць уяўляе і ўнутранае ўбранства храма. Вам варта пабыць даўжэй у гэтым цудоўным касцёле. Святыня не толькі ўпрыгожвае сабою аграгарадок Жупраны, але і з'яўляецца упрыгожваннем усёй Беларусі.
Жадаю, каб кожны з нас адкрыў сваю дарогу да святыні, а наведваючы такія манументальныя, прыгожыя і духоўна багатыя святыні, нам будзе зрабіць гэта прасцей. Да новых сустрэч!